Вітаем, даражэнькія, бяром каву, наливаем гарбату, утульненька уладковаемся на канапах. А мог хто глядзіць нас у ложку? Ну, ведаеш, у ложку з раніцы таксама можна. Мы пачынаем гэту вельмі асаблівую раніцу, апошнюю раніцу гэтай зімы. Нарэшце дачакаліся. Так, вясны дачакаліся. І ўсяго іншага таксама прычакаем, не сумнявайцеся. І пытанне наше традыцыйнае сёння да гледачоў. Чаго вы чакаеце ад гэтай вясны? Мы, можа, і не аналітыкі, але ж, шмат што нам замінае зрабіць, нішто нам не замінае, карацей, зрабіць гэты асабісты палітычны прагноз. Што вы чакаеце ад вясны? Так, адказы пішыце ў каментарах, а мы пачнем з таго, што ўзгадаем бадай самую важную падзею мінулага тыдня. 24 лютага была 4-я гадавіна пачатку паўнамаштабнай вайны. 4 гады таму Расія напала на Украіну. Прапануем паглядзець, як прайшла акцыя ў падтрымку Украіны ў Варшаве. Witam wszystkich. Sława Ukrainie! Sława Ukrainie! Sława Ukrainie! From the Polish-Ukrainian border, the first days of the full-scale invasion in February 2022, when thousands of Ukrainian refugees went into Poland, mostly women and children, running away from war, and also millions. Dobry wieczór, szanowni państwo. Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Dzisiaj spotykamy się tutaj w dniu niezwykle trudnym, a zarazem pełnym znaczenia. 12 lat temu Rosja rozpętała wojnę z Ukrainą. 12 lat temu rozpoczęła tą wojnę od okupacji Krymu. And also millions of Poles who came to their rescue, who came to their help with a huge relief effort. Dokładnie 4 lata temu, 24 lutego 2022 roku, ten człowiek, którego karykaturę mam za plecami, rozpoczął wojnę z Ukrainą, otworzył ogień. Дякуємо нашим ЗСУ. Дякуємо всім, хто причетний до цього. Пам'ятайте кожного і кожну, хто захищає нас, хто сидить зараз в сирих окопах, хто в цьому холоді зігрівається вашою допомогою. Влад Задорін – людина, яка не зламалася і яка далі бореться за Україну, навіть після жахливого полону. Дякуємо тобі, Владе. We stand with Ukraine and we will continue to support Ukraine as long as it's needed. And thank you very much to our sister city Warsaw and Mayor of Warsaw, Rafael Taszkowski, for the support and electric generators what we received last week. Dziękujemy bardzo serdecznie dla mera Kijowa. Нагадаю, гэта было відэа з акцыі ў падтрымку Украіны, якая прайшла 24 лютага ў Варшаве. І хочацца звярнуць увагу на тое, як змянілася за апошнія месяцы, змянілася стаўленне украінскага ўраду да беларускіх дэмакратычных інстытуцыяў. Пракаментаваць гэта мы папрасілі украінскага аналітыка і даследчыка Яраслава Чарнагора. Я думаю, зміна дійсно відбулася. Президент Володимир Зеленський зустрівся з Світланою Тихановською в Вільнюсі. І після цього, як ми бачимо, та тиша, яка була з боку українських державних органів влади, вона припинилася. І ближчим часом ми очікуємо прийняття стратегії по взаємодії з білоруськими демократичними силами і призначення спеціального представника за цим напрямком.
Лукашенко перейшов всі мислимі і немислимі червоні лінії. Беларусь и Россия реализуют комплекс мер стратегического сдерживания. Это развертывание на нашей территории российской составляющей региональной группировки войск. Сучасний режим в Білорусі розмістив російські ретранслятори для шахедів, які знищують Україну. Внаслідок цих атак загинуть цивільні люди, а також розміщення елементів ракетного комплексу «Орешник» на території Білорусі. Первые позиции оборудованы ракетного комплекса «Орешник». Он у нас со вчерашнего дня и заступает на боевое дежурство. Я думаю, що за ці останні 5 років Лукашенко настільки був інтегрований в російську систему управління, що його ставляють перед фактом, а він лише є таким виконавцем волі Кремля. Тому, в принципі, одною із акцій, які зробила українська влада, це наклала індивідуальні санкції на особу Лукашенка. І хоча це більш символічні речі, але вони також важливі, щоб продемонструвати нашу позицію. Демократична спільнота, вона тим і демократична, що в кожної людини, в кожної групи є якась своя точка зору, але дуже важливо в потрібний момент об'єднуватися і рухатися заради спільної мети разом. Я думаю, те, що Україна визначилася, чітко обмовивши свої позиції стосовно режиму Лукашенка, має бути прикладом для того, щоб білоруські демократичні сили об'єднувались, адже Україні потрібний сильний союзник в справі повалення авторитарного режиму Лукашенка. Ведаеш, я цалкам згодны са спадаром Ярославам, толькі разам мы можам перамагчы, таму падтрымліваем Украіну, цешымся, што крок за крокам мы ідзем да паразумення. Дарэчы, учора прэзідэнт Зеленскі заявіў аб гатоўнасці прызначыць спецпрадстаўніка па Беларусі. Гэта вельмі важны крок. Так, але змены стаўлення да беларуса не заўсёды пазітыўныя. Усё часцей мы чуем, што выехаць з Беларусі, атрымаць візу робіцца ўсё складаней. Што змянілася ў візавай палітыцы апошнім часам? Як атрымаць шэнген, куды прасцей паехаць? Пра ўсё гэта мы пагаворым прямо цяпер з Настасіяй Лыскоўскай, візавай эксперткай. Вітаем у студыі. Спадарня Настасія, добрый дзень. Здравствуйте. Вось хотелось бы запытаць у вас пра параўнанне з 2026 года з мінулым годам. Як змянілася сітуацыя з атрыманнем турыстычных візаў, асабліва шэнгену? Ну, здесь мало времени еще прошло, чтобы нам сравнивать, но уже могу сказать, что ситуация не становится лучше, она все равно остается сложной. Шенгенские визы востребованы до сих пор, белорусы открывают визы, они хотят выехать, и я не вижу прям сильных ощутимых улучшений. Есть небольшие новости или изменения, которые нас либо ждут, либо уже видны. Например, Италия с лета будет менять визовый центр, и мы не понимаем, что будет живой очередью. Все волнуются. Я думаю, что к лету, ближе, к 1 июля, будет очень большая нагрузка на итальянский визовый центр. Это первое. Второе, что я заметила по сравнению с прошлым годом, Греция, как мы знаем, в несезон плохо открывают визы, у них плохая статистика. Вот этой зимой у них повысилась статистика, у них больше выходов виз, меньше отказов, то есть из 10 условно виз 2-3 отказа я наблюдала. Это из хороших новостей, можно так сказать. Но пока я не вижу сильно существенных изменений. А вот давайте пройдемся по этим списке краін. Вы назвали Италия, Греция. Какие краіны ближайшие наши, ці далекие наши заходние партнеры, суседи, какие краіны найбольш прыязна ставятся до белорусов, скажем? Италия. По моему мнению, это самая лояльная к нам страна. Там получить более длительную визу легче, если соблюдать правила. После Испания неплохо, Германия тоже можно рассчитывать какие-то длительные визы. Ну и все.
А ближайшие соседи Польша, Литва, Латвия? Литва, Латвия Чехия, может не любят нас сейчас. Польша сложно. В Польшу очень сложно записаться. Там 3 ступени верификации нужно пройти. В Польшу в основном сейчас идут те, у кого здесь родственники, друзья, кто могут их пригласить, либо кто едет на работу. Туризм в Польше сейчас, это однократные визы, либо многократные визы тоже выходят, но если у вас хорошая была до этого визовая история и есть какие-то длительные визы до этого. А дзе часцей за ўсё адмаўляюць беларусам у шенгенскіх візах? Это Греция у нас остается в топе отказов все-таки из всех стран. Польша тоже активизировалась, но в Польше сейчас больше отказов по национальным визам, потому что они ужесточили правила выдачи. В принципе, все. По остальным странам я не вижу существенных изменений в отказах. То есть они они и были, в принципе, статистика по ним сильно не поменялась. Больше это Греция и Польша, да, остаются. Давайте уявим, я у Мінску на канапе сяджу с суседкой, да, и мы такие, слухай, трэба организовать нашим семьям адпачынак. Вось час мы запытаемся у Настасії, у яе, можа быць, ёсць лайфхачак, у якія все-таки консульствы, якіх краін трэба ісці, каб атрымаць, не аднаразовы, а такі працяглы, шматразовы мультывізу ў шенгенскую зону. Здесь сложно сразу вам ответить на этот вопрос. Мне нужно знать вашу визовую историю до этого, какие у вас, если были вообще визы, когда у вас планируется поездка, как срочно нужна виза. Если у вас, например, до этого были визы, и, например, итальянская, вы были в Италии, то, конечно, я посоветую идти в Италию, потому что у вас большие шансы даже до 2-3 лет получить визу. Если виз не было вообще, вы хотите условно на год и более, то тут предложить практически нечего, потому что сейчас пустой паспорт. Италия более лояльна, она может поставить от 3 месяцев до полугода, были такие случаи, и на год, но очень-очень редко. В пустой паспорт остальные страны очень неохотно ставят длительные визы. Абсолютно практичная ситуация. Люди частяком ездили у Польшу, зараз складана падацца, там верификация, как вы уже сказали, и так далее. Что рабіць вось у гэтым выпадку? Куды ісці? Калі у тебя, например, вся твоя визовая история, это была история стосунку с Польшей, ты хочешь отрымать шенген, приехать у Польшу, але вось, видоводство, что треба ісці в іншие. Я бы здесь посоветовала рассмотреть такие страны, как Италия, если возможно туда попасть. Германия, если это, например, не срочно, но стать в очередь туда, потому что это такая на перспективу виза. Польша, если у вас есть друзья, родственники, кто может вам сделать приглашение, все-таки стоит помучиться с записью, потому что под приглашение ставят хорошие сроки виз. Если это какая-то разовая поездка, вам просто нужно выехать там на отдых или к друзьям, то тут Испания, Греция. А, до речі, што з США, з візамі ў США? Нехта піша, што яны спынілі выдачы візаў для беларусаў, а нехта піша, што з 2025 года, наадварот, больш станоўчых адказаў на запыты. Собралась поглядеть, поехать на родиму Кентукки виски. С визами США остановили выдачу миграционных виз. Там есть нюансы. По туристическим визам их выдают. Там изменения важные именно к юрисдикциям, то есть они поделили юрисдикции, где могут подаваться там белорусы, россияне, и число именно юрисдикций сократилось. У нас главная юрисдикция — это Варшава, и сейчас у людей тоже возникает вопрос, что сюда, чтобы приехать получить визу США, нужно сделать еще и шенгенскую визу, то есть это квест в квесте получается. Настасья, давайте поразмаўляем про краіны па-за межамі Еўрасаюза, па-за межамі Еўразвяза. Якія ёсць лайфхачакі, як атрымаць візу куды-небудзь, допустим, у Вялікую Брытанію. Яна ж зараз не ў Еўрасаюзе, хаця ў Еўропе. Як туды?
ці хутка можна атрымаць візу, якія ёсць плюсы-мінусы, падводныя камяні. Великобритания, здесь важный момент, что они принимают документы в основном онлайн, ты только приходишь на сдачу отпечатков. Важный лайфхак именно в Великобритании, как и в США, они немножко смежные, похожие, они прям досконально рассматривают твою историю. Очень важно в Великобритании показать свои финансовые гарантии, они очень смотрят на деньги, очень смотрят на то, что тебя привязывает к стране, то есть недвижимость, какие-то машины и тому подобное, семья, возможно. Но именно по строгости выдачи они более лояльны, чем США, то есть они, в принципе, выдают, отказов там они есть, но, в принципе, не такие рандомные, я бы сказала, как в США. По срокам рассмотрения это нужно закладывать от месяца до 2, я бы даже сказала, да. Не протяглый час. Нет, это не быстрая виза. Есть у них такая услуга, как ускорение, она стоит как бы дороже в 3 раза, может даже больше, но они даже по этому ускорению не гарантируют, что они быстро вам рассмотрят визу. Королевская визовая служба, Да. што ж ты зробіш? Здесь лучше заранее. А вось што б вы параілі чалавеку, які ўпершыню звяртаецца на падачу візы, на што звярнуць увагу, як збіраць дакументы, на што варта разлічваць? За які тэрмін, зноў-такі, загадзя? Ну, если мы про шенгенскую визу, это за 6 месяцев до поездки мы можем уже идти и открывать визу или задумываться про это, да. Если вы хотите самостоятельно заняться вопросом виз, я рекомендую всегда залазить на сайт либо консульства, либо визового центра, смотря кто принимает документы. Там весь пакет документов, все правила, все четко расписано. И далее уже сверяться по документам, которые на сайте, и можно собирать самостоятельно. Ничего сложного нету. Если мы рассматриваем туристические визы, они все одинаковые во всех странах, пакет документов один и тот же, есть только небольшие нюансы. Если у вас есть дети, какие нужно, кто-то требует там нотариальную доверенность от родителей, даже если они подаются. И такие вот небольшие нюансы по подаче именно семей или каких-то пенсионеров, например, и так далее. Но в целом все есть на сайте. Также есть телеграм-каналы, в которых люди пишут свой опыт подачи самостоятельно, кейсы, какие документы они носят. Тоже можно в них вступить, отслеживать новости, какие-то изменения в телеграм-каналах. Это такие лайфхаки, которым можно пользоваться, если вы хотите записаться самостоятельно. Тут повинна была быть реклама, Анастасия повинна была сказать, подписывайся на мой телеграм, у тебя есть питание. Так, у меня есть питание, какие помылки у подачи на визу белорусы робят чаще за все? Чаще всего это финансовые гарантии, потому что страны, вот, например, Испания повысила минимальный доход, можно сказать, за день их пребывания, минимум. Сейчас он $150, то есть тебе нужно $150 умножить на дни, которые ты запрашиваешь у них, и эту сумму плюс еще билеты, плюс еще жилье иметь на счету. Можно в эквиваленте в разных валютах. Вот чаще всего именно в туризме спотыкаются на финансовых гарантиях, потому что это, сейчас это серьезные деньги условно, и это нужно показать. Не все это понимают, все думают, что прокатит и так, видно же, что я работаю. Нет, не прокатит. Это первое. Второе, это моменты безработных людей. Не все страны любят безработных людей. То есть я ничего против безработных людей не имею, но тогда нужно запастись какими-то гарантиями, спонсорством каким-то или чем-то еще, потому что здесь главный момент, что нету привязки к родине. И это консульство и страны расценивают как миграционные направления, то есть вы, возможно, хотите просто переехать и мигрировать. Это тоже важный момент. То есть когда ты безработный, лучше тщательнее подойти к подготовке документов. И, наверное, мелкие ошибки — это чего-то не донесут, либо страховка сделана не на правильный период, либо не на ту сумму, которая нужна. Вот это вот все нужно читать, все это написано на сайтах, в визовых центрах. Нужно просто внимательно читать и по пунктам
проверять. Засталося зусім не шмат часу, а пытанняў засталося шмат, таму прапаную зараз свайго роду такую гульню, што ли. Давайте. Я буду задаваць коротенька пытанні хутка, вы также хутка на іх адказваеце там 1, 2, 3, максімум 4 словамі. Паехалі, да? Гэта бліц. Итак, найлепшая краіна для першай падачы на Шенген. Италия, Добра. Падавацца ў Менску альбо ў іншых гарадах. Минск. Купляць тур для падачы ці падавацца самастойна. Подаваться самостоятельно. Прасіць візу адразу на год ці падавацца пад канкрэтныя даты. Чем больше, тем лучше. Падавацца ў консульства краіны, куды ты не плануеш ехаць, але якая лічыцца больш лаяльнай, ці ў тую краіну, куды ты збіраешся сапраўды паехаць, нават калі там вышэйшы адсотак адмоў. Которая более лояльней. Ну і ўсё, здаецца. Здаецца, ўсё пытанні ў мяне закончыліся. Хаця, канешне, як это называется, хацелася б наверняка, но, здаецца, вы і шмат сапраўды Шмат чаго нам распавялі. Так. Дзякуй вялікі, Настасья, што знайшлі для нас час. Нагадаю, пра змену ў візавай палітыцы нам распавяла візавая экспертка Настасья Лыскоўская. Дзякуй вялізны, спадарня Настасья, што прыйшлі да нас. А ў нас чакае ўжо хто? Андрэй Сульжыц, які ўвесь тыдзень прыглядаўся да вашых соцсетак і гатовы распавесці пра самыя фантастычныя, а можа нават і шакуючыя пасты беларусаў. Пераходзім. Эх, мне б хоць на дзенёчак трапіць у любую з амбасадаў іншай краіны ў Менску. Я б за гэта нават польскі ВНЖ паддаў. Прывітанне, калегі. Здорово. Ну что ты там накопал, что там робится, про что размаўляюць беларусы наши даражэнькія. Беларусы даражэнькія, вам маё сардэнька. Нагадаю, што сэнс усіх моих тут з'яўленняў это распавесці про тое, што адбываецца ў беларускіх соцсетках і асабліва нешта такое... Беларускія соцсеткі? Беларуская, нешта такое міленькае. А якая беларуская соцсетка? Твиттер. У беларускай прасторы соцсетак. Вось. І фантастычнае, так. І вось пачнем адразу з такое відэо, якое адразу закрывае ўсе пытанні і ўсяго іншага, і фантастыкі. Відэо гэтае, которое я вам цяпер хочу паказаць, знятае не ў нашай краіне, аднак, паспрабуйце пасля даказаць, што тут штосьці не так. Карацей, давайте глядзець, а пасля і абмяркуем. Увага на экран. Вось, непасрэдна відэа з некай іншай краіны англамоўнай, але што тут няма беларускага? Прыгоженькі, міленькі коцік. Англамоўны кот. І які есть нашу бульбачку. Хіба это не Беларусь, Анатоль? Скажыце, Святлана. Я тут. Сырая бульба. Гэта беларуская комба. А дранікі цікава, ён лічу, будзе што есці? гэта пухавіцкі кот, самы звыклы, который любіць хавацца ў бульбу і есці яе. Просто, да, якія патрабавальныя і беларускае відэа. І зараз мы працягнем з вами пра гастранамію. Вось Святлана узгадала пра дранікі. І часта так бывае, што розныя сусветныя сеткі гастранамічныя ў нашай краіне, которые маюць філіял, нейкім чынам прыстасоўваюць сваю кухню пад нашу беларускую. Нешта такое падобнае было ў Макдональдсе. Кота запускаюць на дранікі. Ну, кота нет. З бульбы па-вязковаму. Штосьці з бульбы па-вязковаму, нешта было там са смятанай, некая бульба, некія бургеры былі. У іх же дранікі, здаецца. І нават дранікі былі. Ну вось і іншыя бренды таксама рухаюцца вось у гэты бок, але і самі беларусы любяць эксперыментаваць на кухні. Гэтак зараз мы з вами прапаную паглядзець эксперымент менавіта, Светлана, especially for you, з дранікамі. Яшчэ адное прымяненне ім, чыста беларускае. Увага на экран, глядзім, абмяркоўваем. Што ж там такое будзе? Ну что, начищаем, смажем с яйком, правда, вось. Кладем вот эту штуковину для суши, кладем селядец, лучок, капустку, сворачиваем и отрымливаем вот такие вот цудовный ролл. Только поглядите. Я маю назву так этого. Называю маю назву так этого. Бульба по-самурайску. Ці драник самурайский драник. Вот. А что если у бок там як оно, сяки-маки, там что-то вот. Сяки-маки, самурайский драник. Сосмилович. Так. Ці дракон маки. Покаштовали б мы такого. Пухович і маки. Так, ну ось дранікі з селядцом одно до одного як бы нібыта і пасуюць, правда? Бульба з селядцом заўсёды так от і ядуць. В гэтым няма нічога экстраардынарнага. Я веду такі, ёсць, як это, рэцэпт. Дранікі з ласосем. О, ну, это уже такі фешенебельныя. А у нас такое беларуску з селядцом. Ну, я беларусам бліжэй. Мне здаецца, селядец таксама вельмі не кепска. Вельмі не кепска. Дарэчы, час ёсць. Значит, якімі дранікі не былі цудоўнымі і смачнымі, пасуюць яны ўсё-ткі, будзем праўдзівымі, не да кожнай стравы. Але бренды вот гэтыя сусветныя часам... Што вы такое гаварыце? Часам всё-ткі бренды ідуць на такія экстравагантныя эксперыменты. Давайте паглядзім на, не поверыце, морозіва со смаком дранікаў. Увага, на экран, зноў глядзім і слухаем. Производит Минский хладокомбинат номер 2. Шок, оно драниками пахнет.
Оно пахнет сладкими драниками. Ладно, про цельный драник внутри это, конечно же, была шутка, но вот просто было интересно разрезать. Это нереально гениально. Во-первых, это пипец как вкусно. Во-вторых, основная фишка здесь, как оказалось, в рожке идет. То есть он по вкусу как драник. Пломбир сладенький, и вместе с таким драниковым рожком получается очень классный, прикольный симбиоз. Симбиоз. У нас есть магчымасць гэты рэцэпт на сабе паспрабаваць. Ведаеце, як это зрабіць? Пячэш дранік, а потом на гэтай жа сковорадзе пячэш вось гэты коржык, у якую заварачваецца марозіва. Ну, а, дарэчы ж, не дарма ў Польшчы дранікі ядуць з цукрам. То, мабыць, нешта ёсць у гэтым. Бульба трошки салёненькая, жирненькая і смак марозіва. Трэба паспрабаваць, конечно. Мне Прышліце, больше калі ласка, нам всё ж таки. посылочку з гэтымі дранікамі. Нам са Светай і з Андрэем. Ну так, ну тут уже еще піселяцом об'єднати, так это ўвогуле было б нешта. Перабор. Перабор. Ну тады ускараемся, як кажуць, і вось цяпер аб'ядноўваем усё тое, пра што за цэлую раніцу нагаварылі. Так. І дадаем яшчэ і нагоду. Тыдзень таму мы адзначалі Масленіцу, праўда, у мінулую нядзелю. І мусім абавязкова паказаць відэа, якое з'явілася пазней, якое мы не паспелі на мінулым тыдні, з гарадзенскага зоопарку. Это відэа разорвало інтэрнэт. Давайте, хай разорве яно цяпер і вас, і нас. Давайте глядзець і пазнаваць адначасова адно аднаго. Калі ласка, відэа гарадзенскага зоопарку пачынаецца, і глядзім уважліва на экран. Карацей, там супрацоўнікі зоопарку вырашылі пачаставаць у гонар свята ўсіх сваіх вот этих вот жыхароў. Ляніўцы з Мадагаскара. І далі ўсім ім бліны. І вось глядзіце, як яны тут... Не дранікі хоць? Просто блінцы. Просто блінцы. Але трэба адзначыць, што, як кажуць, там у гарадзенскім зоопарку ўсім прыйшліся гэтыя блінцы даспадобы. Вот это хто у нас? Яноцікі нейкія? Да, яноты. Лямуры. Лямур это нешта пра каханне па-французску. О, гіена. Гіена казка, так само Сама блінчик ясі. Бачили ты. Ну і да, як же тут не без такой традыцыі беларускай. Это нешта новое. Котики и собачки раз оба на гиена. Смешная, шаренькая есть. Ось такие гастраномічныя, нагнаў сліны троху нашим гледачам і нам самим. Смачна. А у нас до тебе таксама пытанне. Якія маеш планы на вясну? Што чакаеш ад вясны? Ой, да. А ведаеце, пасля такой зімы штосьці такое складана не придумаешь. Мне просто бы у каласістае якое-нибудь поле і бегчы. А у мяне ніхто не пытаецца, а я скажу. А я чакаю, каб хутчэй уже сервіс пракату ровару запусціўся. Я ўжо бачу, іх выгрузілі на станцыях стаяць, але яшчэ не актыўна. Я прямо кожны дзень 2 дні уже гляджу. Думаю, ну калі скора. Аб'яднаем разам. Ты паедешь на ровары по полі, а я бегом з крыкамі «А-а-а». Добра, сёння мы пытаем у гледачоў, даражэнькі, пра чаканне ад вясны. Можна рабіць палітычныя прагнозы, эканамічныя прароцтвы, пісаць пра нешта ў асабістым плане, типа «чакаю бярозавага сока» там, ці што-небудзь. І не забывайце ставіць лайк, дзяліцца трансляцыяй з сябрамі, будзе што потым абмеркаваць. Ну і заклікайце іх глядзець разам. Дарэчы, абмяркоўваць можна яшчэ і класіку. Напрыклад, такое пытанне. Якая экранізацыя Уладзіміра Караткевіча самая лепшая? Мы паспрабавалі ў гэтым разабрацца. Атмасфера таямніцы, рамантызм і трагічная гісторыя Беларусі. Гэтыя матывы яднаюцца ў фільме «Дзікае паляванне караля Стаха», што выйшаў на экраны ў 1979 годзе. Стужку знялі на Беларусьфільме. Рэжысёрам выступіў Валер Рубінчык. Дзеянне карціны адбываецца ў канцы 19 стагоддзя. Этнограф Андрэй Беларэцкі, якога грае Барыс Плотнікаў, трапляе ў маёнтак балотныя яліны, дзе апошняя прадстаўніца шляхетнага роду яноўскіх, спадарня Надзея, апавядае пра праклён караля Стаха, які палюе на мужчыну ейнага роду. У хуткім часе містыцы знаходзіцца рацыянальнае тлумачэнне. Фільм атрымаў шэраг міжнародных узнагародаў ад Італіі да Канады і ЗША, не стаўся візітоўку беларускага містычнага кіно. Менавіта яго крытыкі называюць найбольш удалай экранізацыяй Караткевіча за стыль, музыку Яўгена Глебава і захаванне духу роману. Сиротинушка, голубушка ты моя. Наступнай удалай экранізацыяй твору Караткевіча лічыцца двухсерыйная гістарычная драма «Чорны замак Альшанскі», знятая ў 1983 годзе рэжысёрам Міхаілам Птушуком. Паводле сюжэту, у пачатку 17 стагоддзя магутны і заможны род князёў Альшанскіх занепадае, а іхныя скарбы замуроўваюцца ў вежы замку. Завяшчанне пра іх месцазнаходжанне хаваецца ў рукапісе, што нанова знаходзіцца ў 20 стагоддзі і аказваецца ў руках палеографа Антона Косміча. Падзея запускае ланцуг загадкавых і крывавых падзеяў.
Стужка спалучыла гістарычны пласт і сучасную дэтэктыўную лінію. Сцэнар да фільму пісаў сам Караткевіч, а роль выконвалі беларускія, літоўскія і расійскія акторы. Не плачь. Не надо. Я уверен, что есть выход. Не абышлося ў экранізацыях Караткевіча і без забаронаў. У 1967 годзе на экраны мусіла выйсці карціна паводле раману «Христос прызямліўся ў гародні». Аднак стужку паклалі на паліцу праз цэнзуру, дзе тая праляжала 22 гады. Фільм распавядае пра Юрася Абрадчыка, які ў часы голаду выдае сябе за Хрыста і вядзе народ супраць несправядлівасці. Быў прачытаны цэнзурай як небяспечная алегорыя. Кіно называецца адным з самых смелых і недаацэненых твораў Беларусьфільму. Украли свободу. Самое ценное, что дано человеку. За часы незалежнай Беларусі экранізавалі толькі 2 раманы Караткевіча. Аповесць «Сівая легенда» ў супрацы з варшаўскай кінастудыяй «Профіль» у 1993 і ў 2024 на Беларусьфільме знялі новую інтэрпрэтацыю раману «Чорны замак Альшанскі». Рэжысёрам блокбастару з акцэнтам на дэтэктыў і экшн стаўся расеец Кірыл Кузін. Расійскім акторам дасталіся і галоўныя ролі, у той час як беларусы фігуруюць у кіно як героі другога і трэцяга планаў. А якая з экранізацыяў Караткевіча нашим гледачам? Пішыце ў каментарах. Ну і вось пра Караткевіча, пра нашага любіменькага ёсць цікавая навіна. Знакаміты раман «Каласы пад сярпом тваім» перавыдалі без цэнзуры. Мы не маглі не звярнуць на гэта ўвагу і запрасілі да нас, як думаеце, каго? Правільна, Валянціну Барбару Андрэеву, шэф-рэдактарку выдавецтва «Гутенберг Паблішер». Добрый день. Добрый день, Валя. Добрый день, Валентина. Хотелось бы запытаться, ваше выдавецтва вось на гэтым тыдні было прызнана экстрэмісцкім. Як вы лічыце, гэта такі зварот да былых часоў, калі беларуская літаратура апынулася ў падполлі? Гэта вельмі цікавае пытанне, таму што па вялікім рахунку мы не ў падполлі. Мы легальнае выдавецтва на тэрыторыі Польшчы і выдаём кнігі і настолкі на беларускай мове, на мове адной з нацыянальных меншасцяў у Польшчы. І мы не працуем у падполлі. У падполлі працуюць нашы калегі, якія засталіся ў Беларусі, або хутчэй не працуюць, бо ў цяперашніх умовах гэта практычна немагчыма. Ну, а все-таки для Гутенберг Паблішер нешта змянілася? Вось прызналі, Валя прачынаецца, оба-на, мы экстрэмісты. Што змянілася? Так, на жаль, некаторыя нітачкі сувязі сапраўды абарваліся, таму што супраца з экстрэмісцкім фармаваннем, з экстрэмістамі для тых людзей, якія маюць больш шчыльныя сувязі з Беларусю, небяспечныя, і для многіх бяспечней прыпыніць гэтую супрацу. Вядома, мне было гэта вельмі балюча, бо у кожным кантакце шмат высілкаў, шмат працы ўкладзена і любові, але што пацешыла, большасць праектаў засталіся з намі, таму практычна нічога не зменіцца. Я вот таки сяджу, слухаю Валянціну і думаю, як яе падтрымаць, і вырашыў такую прапанову зрабіць. Вось сядзяць 2 гатовыя мемуарысты. Калі мы нешта напішам, то абавязкова прыйдзем, куды выдавацца. Ну, канешне, Гутенберг Паблішер. Альбо настолкі прыдумаем, да, там? Гульні экстрэмістаў. Зараз мы ўвогуле бачым сітуацыю, калі кнігі, выдавецтвы і нават асобныя аўтары могуць становіцца экстрэмістамі. Як змянілася логіка кантролю над літаратурай пасля 2020 года? Ці можна правесці гістарычныя паралелі з царскай альбо савецкай мадэллю? Ого, як замахнулася. Так, гэта сапраўды мы тут зараз можам пару-гадзінную лекцыю прыблізна па верхах прайсці. Што адбылося, што ўвогуле цяпер адбываецца з гэтымі забаронамі кніг, я па вялікім рахунку не разумею, але можна паспрабаваць зрабіць высновы з фактаў. Напрыклад, возьмем кніжку Сашы Філіпенкі «Чырвоны крыж», якая выйшла па-беларуску ў 25-м годзе і ў восені 25-го прызнана экстрэмісткай. Але гэтая ж кніжка па-расійску выйшла ў 21-м годзе. І не было ніякіх прычын прызнаваць яе экстрэмістай. Або чаму кніжка па-беларуску прызнана экстрэмісткай, а гэтая ж кніжка на 4 гады старэйшая, не прызнаная экстрэмісткай. Зараз які-небудзь таварыш Маяру сядзіць такі, недапрацовачка. Ці недапрацовачка, або, можа, не так іх палохае. Ну, а пра што гэта сведчыць вот на самай справе? Ну, нейкае такі асабліва стаўленне прыдузятае да беларускай мовы?
Я толькі такую выснову магу зрабіць. Я магу зрабіць выснову, што менавіта па-беларуску не можа выходзіць кніжка, якая знаходзіць водгук у чытачоў, папулярная і якая закранае вострыя пытанні. Па-расійску гэта больш прымальна. Уявіў сабе, што пераклалі Пушкіна на беларускую мову і яго, канешне, забаранілі. А як можна ўявіць? Так. А як, дарэчы, адбівалася цэнзура на лёсах і творах аўтараў у тыя мінулыя часы? Вельмі па-рознаму. Трэба сказаць, самае цікавае, што вось тое, што Пётр I прынёс нам Новы год 1 студзеня, гэта міф. Гэта ўсе ведаюць, што Новы год мы пачалі не з Петром святкаваць 1 студзеня. А вось тое, што з Петром I з Расійскай імперіі на нашай землі прыйшла цэнзура як спосаб абароны ўлады, гэта праўда. У Рэчы Паспалітай да прыходу Расійскай імперіі цэнзуры такой не было. Было, канешне, пэўнае процістаянне паміж рэлігійнымі інстытуцыямі, паміж каталіцкім касцёлам, пратэстантамі, шляхецкія нейкія друкарні свае абмежаванні ўводзілі, але гэта не было дзяржаўнай палітыкай. Заставалася свабода меркаванняў і барацьба гэтых меркаванняў. У Расійскай імперіі цэнзуру паставілі на службу ўраду, і яна служыла захаванню ўлады тых, хто яе меў в тую хвіліну. Ну і, адпаведна, забараняліся творы па-беларуску, бо беларуская мова пагражала свабодзе ўлады. Прычым не ўсе творы па-беларуску, а пэўныя, напрыклад, калі взяць пераклад Марцінкевіча пана Тадэвуша, першыя дзве песні з гэтага перакладу выйшлі беларускай лацінкай і адразу ж былі забароненыя і знішчаныя. Ой. Або мужыцкая праўда Каліноўскага, вядома, што гэта татальна экстрэмісцкія матэрыялы. Валя згадала вось гэтага Дуніна Марцінкевіча, а я адразу успомню, што пры Расійскай імперыі быў забаронены, саветы яго разблакавалі, ён шырока ставіліся п'есах і так далее. Зараз зноў спадар Вінсэнт забаронены аўтар у Беларусі. Дзіўныя нейкія паралелі. А вось давайте вернемся да рамана «Каласы пад сярпом тваім» Владимира Караткевіча. Савецкія часы ён выдаваўся, але выдаваўся з вялікай цэнзурай. І вось зараз я даведаўся, што выйшла пазацэнзурная, ці, скажем так, рэжысёрская версія гэтага рамана, аўтарская версія гэтага рамана цалкам выйшла. Чым яна адрозніваецца, гэта версія, што там ёсць такога, чаго няма, і яно пазначана нейкім жоўтым маркерам, там дзе шукаць. Чым адметнасць, так, у параўнанні з тым, што было раней. Трэба сказаць, што поўная аўтарская версія выйшла яшчэ ў 2014 годзе. Все публікацыі рамана да 2014 года гэта фактычна парушэнне аўтарскай творчай волі. Калі прыехаць у цэнтральную навуковую бібліятэку ў Мінску, то там ляжыць тэчка з белавіком, з якога друкавалі выданне, пачынаючы 68 года, і на гэтай тэчцы рукой Караткевіча напісана «Вельмі адрозніваецца ад сапраўднага тэксту» у дужках «Знявечаны». Гэта прямое указанне аўтара, што раман не адпавядае аўтарскай творчай волі. І да 2014 года ён друкаваўся ў такім выглядзе. У 2014 годзе, калі дайшла чарга ў рамках 25-томнага збору твораў, які выдаваўся ў мастацкай літаратуры пад шаноўным кіраўніцтвам, я тады яшчэ аспірантка акуратненька падрыхтавала тэкст рамана, вывучыўшы все даступныя крыніцы, і рукапісы, і белавікі рамана, і нейкія дакументы, якія звязаныя з гэтым. І гэты раман выйшаў. Па гэтай публікацыі, у тым ліку, раман друкуецца з 2014 года. А цяпер у 2025 годзе для першага выдання рамана «За мяжой» я папросту перагледзела тую старую працу сваю і зрабіла болей не цэнзурныя, а проста сваю рэдактарскую працу, там, дзе патрабавалася вернуць нейкія стылістычныя асаблівасці гэтага рамана, паправіць нейкія літаратурныя. То бок я б сказала, што, канешне, для гурмана, для чалавека, які хоча чытаць глыбей гэты тэкст, цікава будзе прачытаць выданне 25 года. Там ёсць нюансы. Але в цэлым яно паўтарае выданне 14 года, якое, в сваю чаргу, на чвэрць большае, чым все ранейшыя выданні, падрыхтаваны за савецкім часам. Валянціна, Барбара, дык а ўсё-такі,
чаго баялася гэта савецкая цэнзура? Што яны там такое мурзатым сваім карандашом Можа, ёсць выкрэслілі? нейкія сакрэцікі. Разумееце, штука, якая з цэнзурай, асабліва з цэнзурай в нашай краіне, яна не выкрэслівае так наўпрост сваім алоўкам нешта канкрэтнае. Яна перавыхоўвае аўтараў. Яна прывушае аўтараў адчуваць сябе вінаватымі у тым, што яны думаюць адрозна ад магістральнай лініі партыі. І ў прыватнасці гэта пытанні нацыянальныя. Тое, што аўтар Владимир Караткевич ганарыўся тым, што ён беларус, што ён з Падняпроўя, з Днепра. Ён лічыў беларусаў надзвычай таленавітымі, надзвычай багатымі духоўна людзьмі. Ён гэта пісаў у рамане, а все абставіны і сябры, і цэнзары прымушалі яго гэта абыходзіць. І вось у гэтым і адрозненне. І караценечка на фінал, купіць ужо можна онлайн, бо вось мы на адным з мінулых выпускаў звярталіся да гэтай тэмы і хацелі нават кніжку патрымаць у руках, і журналіст не паспеў. На сайце выдавецтва Янушкевіч, па-моему, яго краме там не было гэта, было распрададзена. Недзе ёсць у продажы, вярнулі, дадрукавалі? Значыць, так, гэтага выдання выпушчана толькі 500 паасобнікаў. Ёсць меркаванне, што яно не будзе дадрукаванае, таму што ёсць абмежаванне. Ліцэнзія куплена толькі на 500 паасобнікаў. І хутчэй за ўсё, я так думаю, што дадруку не будзе. Такім чынам, ужо цяпер, хто яшчэ не купіў, можна пайсці на сайт камунікату, або таксама на любую іншую краму, на Гутенберг, на кнігаўку і замовіць сабе гэтае выданне, бо, магчыма, гэта адзіны такі выпадак. Прама рука моя пацягнулася купіць, бо вельмі хачу параўнаць. Чытаў і тую, хачу гэту. Дякую вам вялікі, Валентина Барбара. Пра цэнзуру і новае выданне «Каласоў пад сярпом» тваім нам распавяла Валентина Барбара Андреева, шэф-рэдактарка выдавецтва «Гутенберг Паблішер». І вось мы паслухалі пра новыя кнігі, здаецца, варта пацікавіцца і новымі фільмамі. Андрэй Кашперскі раскажа прама цяпер пра вартыя нашай увагі кіно і серыялы. Добрай раніцы, сябры. Ведаеце, люты традыцыйна слабы месяц для гучных прэм'ер, але гэта не значыць, што глядзець зусім няма чаго. Я спецыяльна прапусціў прэм'еру эратычнай меладрамы «Навальнічны перавал», гэта не зусім маё, але калі вы любіце касцюмныя фільмы ў стылі Марыя Антуанетта і нават, можа, 50 адценняў шэрага, то можаце паспрабаваць паглядзець. І як мінімум па трэйлеры гэта ўсё выглядае прыгожа і сэксі. А сёння я сабраў для вас міні-топ. 2 фільмы, сюрпрызы канца 25-го года і 2 цёплых невялічкіх серыяла. Калі вы шукаеце, што ўключыць пасля раніцы з Белсатам, записывайце. Фільм «Я сваруся». Брытанская драмедзі, заснаваная на рэальных падзеях, якая распавядае пра жыццё хлопца з сіндромам Турэтта. Гэта вельмі простае, месцамі наіўнае і прадказальнае кіно, але яно вельмі глядацкае і масавае і трапляе ў самае сэрца. Мы бачылі падобныя гісторыі пра пераадоленне і сацыяльную неўладкаванасць дзесяткі разоў, аднак гэты фільм працуе на нейкім вельмі чыстым узроўні эмпатыі. Калі вы любіце 1+1, Фореста Гампа ці Білі Эліята, то «Я сваруся» ваш ідэальны варыянт для прыемнага прагляду. А галоўнае тут акцёрская ігра. Роберт Арамайо выдае такі перформанс, што праз экран адчуваеш кожны ягоны цік, кожную эмоцыю і часам іспанскі сорам. Дарэчы, за гэтую ролю ён атрымаў ажно 2 прэміі Бафта, як узыходзячая зорка і лепшы акцёр, абышоўшы у намінацыях такіх гігантаў, як Леонардо Ді Капріа, Тімоті Шаламэ, Ітана Хоука, Майкла Бі Джордана і Джесі Племанса. Гэта сур'ёзная заява. Я вельмі раю глядзець «Я сваруся», менавіта ў арыгінале з субтытрамі. Толькі так можна пачуць сапраўдную інтанацыю, нерв і тую самую брытанскасць, якую немагчыма перадаць дубляжом. А наступны фільм «Злавіць монстра», ці ў арыгінале «Даст Бані». Гэта дэбютны фільм Брайана Фуллера, шоураннера серыялу «Ганнібал». Галоўная гераіня, 8-гадовая Арора, наймае суседа кіллера, каб той забіў монстра пад яе ложкам, які нібыта з'еў яе сям'ю. Сусед-кіллер падазравае сваіх ворагаў-кіллераў у забойстве бацькоў дзяўчынкі і бярэцца за гэтую справу, каб абараніць Аўрору. У кадры Мац Мікельсон, Сігурні Уівер і мой любімы Давід Дасмалчан.
Сам фільм выглядае як гратэскны і вельмі дарагі калейдаскоп, дзе Амелі сустракаецца з Леонам, а потым яны разам ідуць у госці ў лабірынт фаўна. Гэта каляровае і падкрэслена штучнае відовішча, дзе кожны кадр можна друкаваць як паштоўку. Такая добрая казка для ўсіх, хто баіцца монстраў пад ложкам, але пры ўсёй сваёй прыгажосці мне, як гледачу, было крыху нуднавата, занадта шмат яскравай формы. Але вось 13-гадовы Андрэй Кашперскі быў бы ў поўным захапленні і, напэўна, пераглядаў бы гэты фільм на касеце кожны месяц. І 2 серыяла. Першы і сусвету гульні тронаў, маленькі, самабытны серыял «Рыцар сямі каралеўстваў». Пакуль серыял «Дом дракона» спрабуе задушыць нас сваім маштабам і бясконцымі размовамі пра тое, хто каму кузен, HBO зрабіла ход конем і не аднім, 3, і выпусціла «Рыцар сямі каралеўстваў» пра велізарнага і нязграбнага рыцаря Дункана і яго лысага збраяносца Эга, якія ўсяго-то жадаюць паўдзельнічаць у рыцарскім турніры. І гэта лепшае, што здарылася з Вестаросам за доўгія гады. Яго можна глядзець, нават калі вы не глядзелі ніводнай серыі гульні тронаў. Усяго 6 серый, па паўгадзіны, ніводнай зоркі ў кадры, ніводнага дракона, затое ёсць непрэтэнцыознае, лаканічнае апавяданне і прыемныя персанажы. Гэта вяртанне да тых залатых часоў, калі гульня тронаў была не спецэфектнай какафоніяй, а гісторыяй пра людзей і інтрыгі. Вельмі жывое, іранічна і па-добраму абруднае фэнтэзі. Ну і на дэсерт. Серыял выключна для міленіалаў. Наши молитвы были почутые, бой вышел новый 10-й сезон нашей культовой клиники. Усе любимчики вернулись. Джей Ди, Тёрк, Эллиот и доктор Кокс. У новом сезоне усяго 9 серый, и первые 2 уже доступны до прогляду, так что рыхтуйте стетоскопы, мои бурые и ванильные мишки, и ностальгируйте разом со мной. Что ж, жадаю вам классной раницы и приемной весны, а пакуль передаю слово моим коллегам. Яны собрали для вас новины з сяго свету, сур'ёзныя і не вельмі. Вы дакладна ўжо бачылі яго ў стужцы. Дзіцінё Макакі, мянушкую Панч з японскага зоапарку, сталася віруснай зоркаю соцсетак пасля кранальных відэа, дзе яно паўсюль носіць з сабой плюшавага арангутана. Малога пакінула маці, і цацка зрабілася для яго своеасаблівую заменай. Макакі ў раннім узросце моцна трымаюцца за маці, каб адчуваць бяспеку. Гісторыя хутка разышлася ў інтэрнэце і нечакана паўплывала на продажы ў сетцы крамаў Ікеа. Там пачалі масава раскупляць тую самую мадэль плюшавага арангутана. Паводле мясцовых медыяў цацка ўжо знікла з паліцаў у Японіі, ЗША і Паўднёвай Карэі. У самым зоапарку кажуць, Панч паступова адаптуецца і вучыцца ўзаемадзейнічаць з іншымі малпамі. А пакуль убачыць і падтрымаць маленькую зорку, у зоапарк ідуць натоўпы. З яго з'яўленнем колькасць наведнікаў вырасла ў некалькі разоў. Я спадзяюся, што Панч як мага хутчэй будзе прыняты іншымі малпамі. У Ёсеміцкі нацыянальны парк у ЗША вярнулася рэдкая прыродная з'ява. Гэта так званы вогненны вадаспад. На захадзе сонца струмень вады на некалькі хвілінаў афарбаваўся ў ярка-аранжавы колер і стварыў ілюзію вогненнага патоку, што сцякае са скалы. Каб паглядзець на гэта кароткае, але ўражлівае відовішча, штогод у парк з'язджаюцца тысячы турыстаў і фатографаў. Гаворка пра вадаспад конскі хвост на ўсходнім схіле гары Эль-Капітан. Яго вышыня каля 650 метраў, а жывіцца ён пераважна талым снегам. Эфект узнікае толькі пры дакладным супадзенні умоваў. Патрэбны вугал сонечнага святла, яснае неба і дастатковы поток вады. Звычайнае такое можна ўбачыць толькі ў канцы лютага. Гэтак шумна, ярка і вельмі весела. У грэцкім прыморскім мястэчку Галяксідзе прайшла традыцыйная мучная вайна. Сотні удзельнікаў у ахоўных акулярах выйшлі на ўзбярэжную і пачалі абсыпаць адзін аднаго тонамі каляровай мукі. Як бачыце, мы смела, нават без ахоўных касцюмаў стараемся зрабіцца такімі. Як мы ў выніку выглядаем, няважна, галоўная радасць і весялосць.
Незвычайнае свята праводзяць у чысты панядзелак. Так у Грэцыі завяршаюць карнавальны сезон і сустракаюць пачатак Вялікага посту перад праваслаўным Вялікаднём. Гэта найлепшае, што ёсць у Грэцыі. Мы цудоўна бавім час. Я тут упершыню і вельмі раю іншым таксама прыехаць. Гэта шматгадовая традыцыя. Мы святкуем, людзі прыходзяць і весяляцца. Лічыцца, што традыцыя ідзе з 19 стагоддзя, калі тэрыторыя Грэцыі была пад уладу Асманскай імперыі. Тады карнавальныя гулянні былі забароненыя, але мясцовыя жыхары насуперак гэтаму пэцкалі твары попелам і танцавалі проста на вуліцах. Сёння замест попелу выкарыстоўваюць муку. Мучная вайна штогод збірае ў Галяксідзе натоўпы гасцей, гатовых добраахвотна трапіць пад каляровы абстрэл. Ну што, надышоў час чытаць вашы каментары. Чаго чакаюць ад вясны нашы гледачы? Катоў. Катоў мы ўжо паказалі, мы ўжо дачакаліся, а людзі гэтай вясной чакаюць. Вось мне спадабаўся вельмі такі варыянт. Шмат вады і разліў мора Герадота. Это растлумачым пра Палессе. Ой, я бачыў тое мора, неяк ехаў, там буслы на кожным слупе і вода кругом. Так, весь далягляд у вадзе. Вітаю ўсіх і вясну. А вясна гэта час, калі якую б куртку ты не надзеў, ты памыліўся. Праўда? І непонятна, шапкай ці без. Так, или трэба выходзіць на вуліцу не больш за 15 хвілінаў, тому што выйдзеш на больш, ужо выйшаў у адным, а вяртацца... Змянілася надвор'е. Надвор'е ўжо змянілася. Так, чакаем кінаагляду ад Андрэя Кашперскага. Ну вы зноў-такі дачакаліся, бачыце, як мы на будучыню прагназавалі, хто ж ведаў, што так папросіць. Раюць перамогі ў краіне гэтай вясной нашыя чытачы. І пытаннічка да вас, дарэчы. Чаму вядоўцы праграмы не ядуць фрукты, которые на талерцы на столе у іх стаяць? Чаму мы, бывае, ядзім, баімся памаду змазаць, пасля эфіру едзім гэта ўсё. Так. Не, памаду трэба берагчы. Ты што, Анатоль? Каб там быў хлеб з салам, я б з'еў бы прямо ў эфір. Дранікі з селядцом. Да, кабусны такі, ведаш, як бескаляровым памадай. Задачка з зорачкай для нашых дэкаратараў. Так, цяпер самае галоўнае, піша Канада. Самае галоўнае, каб сакавік быў у курсе, што ён ужо прыйшоў і што ён вясна. Праўда, але спадзяюся, што і глядзім мы на прагноз надвор'я, сакавік сапраўды будзе вясенні гэтым разам, праўда? Так, я думаю, што хутка убачым, як уже нават коцікі на вербах з'явяцца. Сёння ў Менску 2-3 градусы цяпла, плюсу, ужо наўпрост цяпер, таму чакаем вось добра надвор'е. Так, ну і, можа быць, на апошняе. Пасля амаль летняга цяпла перамены ў надвор'і. Спадзяюся, гэта непагадзь надоўга не затрымаецца і хутка ўсё наладзіцца. Напэўна, такі будзе. Напэўна, цяпло прыйдзе яшчэ мацней і сапраўды вясна не толькі каляндарная, але і... Столькі ты прынёс каментараў, а мне ўсё мала. Так што, даражэнькі, пішыце, калі ласка, у каментары дзяліцеся планамі на вясну, чаго ад яе чакаеце. Галоўнае пытанне нашай сённяшняй раніцы. Ну, але вось ведаеце, што я вам прапаную? Хутка да нас далучыцца Павел Севярынец. І давайте мы вось... Ну, што б вы хацелі яго спытаць? У нас-то пытанне ёсць, а вы пішыце ў каментарах. Мы, можа быць, усе пытанні ад вас не задаму, але калі некалькі пападзе ў эфір, якое-небудзь самае добрае, мы яго агучым. Я абавязкова за гэтым прасачу. Але перад тым, як сустрэцца з Паўлам, трохі прыгожай музыкі. Пролетали мимо сотни километров, миллионы лиц, которых я не видел. Кожу обдувало незнакомым ветром. Я его вдыхал, любил и ненавидел. В голове моей одна и та же схема. Ну когда же меня выкинет на берег? Когда под ногами я увижу землю, тогда буря моих кончится истерик. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой. Я вернусь домой.
остаться и не быть скотом оказалось для многих неважно. То, что было, не зря, не жалею, я все повторил бы сейчас точно так же. Помогал, не кидал, никого не сдавал, и порой было больно от вздоха. Как меня унесут с этой улицы, страшно, конечно, но мне было... Я не сдамся голодным вампирам, на дно не пойду, не останусь живой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой, я вернусь домой. Я вернусь домой. У эфіры раніца з Белсатам Святлана Зелянкоўская і Анатоль Шырвель сустракаюць разам з вами апошні дзень зімы. Колькі ў гэтым магіі і прыемнага. Апошні дзень зімы. Класна. Хутка даведаемся пра найлепшых беларускіх драматургаў і паслухаем водгукі на самыя горшыя пастаноўкі ў ідэалагічна правільных беларускіх тэатрах. Таксама будзе Ірына Новікіна, раскажа нам нешта файнае, як звычайна. Але літаральна цяпер да нас далучыцца палітык, пісьменнік, публіцыст, былы палітзняволены Павел Северынец. Вітаем, Павел. Добрай раніцы. Добрый день, гаспадар Павел. Вельмі рады вас бачыць. Успамінаю, як мы ўсе узбудзіліся, калі даведаліся, ага, Павел Северынец выйшаў, ура, ён на свабодзе. Я нават быў у Вільні, калі вы выходзілі з аўтобуса, махаў вам рукой, вы такі былі заняты. Вось, але, самае мне што цікавіць, гэта наша эмоцыя, мы тут звонку мелі свае нейкія перажыванні. Што вы адчувалі, што адчуваеце прама зараз, пасля 6 гадоў ізаляцыі? Што было самым непростым, не ведаю, якія чаканні былі, можа быць, як гэта будзе, і як оно аказалася жыццё на волі? Самым складаным было хіба што перажыць першыя гадзіны, першыя дні, калі з мяшком на галаве вывозяць на мяжу, раптам апынаецца, што гэта Украіна, ты бачыш, што вакол плынь новай інфармацыі, воля, ўсё гэта б'е ў галаву, і першыя некалькі дзён сапраўды вельмі такія напружлівыя. Але потым, дзякуй Богу, прыходзіш ужо ў прытомнасць, размаўляеш з роднымі, і ўсё робіцца весялей і весялей. Так што зараз па ўзыходным трэку, зараз, як слушна вы кажаце, заўтра вясна, ўсё лепш і лепш. Так, дзякуй Богу. Вы вярнуліся ў сям'ю, дзе сын ужо даволі дарослы. Як праходзіць ваше новае знаёмства з ім? З сынам мы перапісваліся, і калі я быў у турме, ён дасылаў свае малюнкі, я свае, абмяркоўвалі школу, таму кантакт быў. І ў рэшце рэшт зараз таксама разам гуляем. Час ад часу забіраю яго са школы альбо заводжу ў школу, ён ходзіць у беларускую школу ў Вільні. І глядзім разам вусы з Карыны, беларускія мульцікі і фільмы па-беларуску, па-украінску. Наладжваем адносіны, северынцы разам.
Добра, няхай жывуць северынцы і жыве Беларусь. Спадар Павел, днямі вы напісалі, што Сергей Ціхановскі наш нацыянальны здабытак. Прытым, што шмат у чым вы з ім не згодны, так напісалі. Якой вы бачыце ролю Сергея Ціхановскага зараз? Ці імпануе вам тая дзейнасць, якой Ціхановскі зараз займаецца ў ЗША? Думаю, гэта вялікі патэнцыял, таму што Сергей прыхільны да хрысціянства, Сергей гэта моцны рэзанатар, гэта быў рупар беларускага народа ў 2020 годзе, менавіта па ім прайшла хваля, якая распылілася ў 2020 год. І таму я думаю, што гэты патэнцыял і беларусам, і Сергею трэба і важна скарыстоўваць. Думаю, тут Сергей будзе бліжэй да беларускасці, да беларускай мовы. Беларусы будуць бліжэй да разумення таго, што змаганне за Беларусь можа быць вось і такім, і гэткім. І думаю, што тут складзецца у нас. Я перакананы ў тым, што Сергей Ціхановскі апошняга слова ў беларускай гісторыі не сказаў. І тое, што ён спрабуе збудаваць беларуска-амерыканскую камунікацыю, гэта ў палітыцы надзвычай важна, асабліва сёння. Так што спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Галоўнае быць разам. Так, все атрымаецца насамрэч. Часта кажуць, што палітзняволены доўгі час знаходзяцца ў інфармацыйным вакууме, і ім патрэбны час, каб зарыентавацца. Але пазаўчарашні допіс Мікалая Статкевіча, які піша пра верагодную вайну, выглядае як меркаванне чалавека, які добра разумее, што адбываецца. Ці згодны вы з тым, што піша Мікалай Статкевіч? Нагадаю, што Мікалай Статкевіч прайшоў найцяжэйшы шлях, вытрымаў вельмі цяжкія ўдары, але пры гэтым застаўся і байцом, і аналітыкам, і палітыкам. Таму тое, што робіць Мікалай Статкевіч, выклікае безумоўную павагу адразу. Акрамя таго, скажу, што Мікалай Статкевіч у войску служыў у ракетных войсках, то есть это спецыяльнасць ракетчыка. Тое, пра што ён піша, ён добра разумее і добра выкладае. Урэшце рэшт, што тычыць магчымасці ядзернай вайны, тут я, можа быць, не пагадзіўся. Я думаю, што Расіі падпальваць сваю гасцёўню, якой яна лічыць Беларусь, сэнсу няма. Таму проста такая двуххадоўка шахматная мне бачыцца не вельмі верагоднай. Але, канешне, у мазгах у Пуціна проста змрок, і немагчыма гарантаваць, што такога не адбудзецца. Папярэджанне, нават калі, як кажа Мікалай Статкевіч, оно мае некалькі працэнтаў верагоднасці, вельмі сур'ёзны. Я бы раіў, канешне, звярнуць на яго увагу. Разам з тым, пытанне не ў тым, што будзе. Тут для мяне, для верніка, важна, што мы будзем рабіць, ведаючы, што можа адбыцца. І таму нам трэба быць гатовымі да любога развіцця падзеяў. Нам трэба быць гатовымі і выкарыстаць вакно магчымасцяў. Аптымізм у пасце Мікалая Статкевіча таксама гучыць напрыканцы там заклік усім беларусам здужаць вось у гэтай найскладанейшай геапалітычнай сітуацыі. Думаю, тут, канешне, нам трэба яднацца, раз, натхняцца тым, што мы хочам бачыць вольную, незалежную, дэмакратычную Беларусь, і дзеля гэтага працаваць. Хачу запытацца пра збор недаўні. Вось не паспелі вы яго аб'явіць на Байсоле, як яго літаральна там за лічаныя гадзіны людзі сабралі неабходную запрошаную суму. Як думаеце, што за гэтым стаіць? Увогуле, якія ў вас пачуцці былі, калі так хутка сабралі суму, которую вы папрасілі? Гэта павага, гэта, я не ведаю, гэта падтрымка, гэта салідарнасць, гэта беларус беларусу беларусы. Што вы думаеце? Думаю, што ўсё гэта разам. Сапраўды, я не паспеў нават паставіць спасылку на гэты збор у сваіх сацыяльных сетках. Просто падняўся ранкам, і аказалася, што збор сабраны. І гэта ў першую чаргу, мне здаецца, сведчыць пра ўзровень салідарнасці, які у беларусаў на парадак вышэй у параўнанні з тым, што было да 2020 года. Мне ёсць чым параўноўваць, таму што больш 30 гадоў ужо ў палітыцы, і былі тут зборы, краундфандинг на нейкія кніжкі, на нейкія справы, на нейкія праекты дагэтуль. Тут проста імгненная рэакцыя і імгненная дапамога. А што адчуваў, падзякаваў Богу і падумаў, значыць, у слушным накірунку рухаемся. У межах збору вы анансавалі новыя ініцыятывы. Якімі будуць першыя крокі? Што вы плануеце пісаць, здымаць, запускаць? Гэта працяг былой дзейнасці ці штосьці прынцыпова іншае, новае?
За 5,5 гадоў турмы склаў у галаве і часткова адправіў на волю ў лістах родным 7 кніжак. Іх рыхтую зараз да публікацыі пачаргова. Затым цэлая серія відэа датычных гісторый менталітэту беларусаў. Затым YouTube-канал. Думаю, што патрэбна і актуальная палітычная інфармацыя. Усё гэта разам, калі Бог дасць і хопіць на гэта сілаў, спадзяюся, дапаможа беларусам замежжы і беларусам, якія застаюцца ў Беларусі, з'яднацца ў дасягненні нашай мары, вольнай Беларусі. І абавязкова TikTok. Абавязкова заводзьце TikTok, спадар Павел. Там вялізная аўдыторыя, якая, я таксама думаю, вас прачакалася ўжо. Але ўсё-такі вось 7 кніг, да, гэта за колькі? За менш, чым за 6 гадоў. Гэта шмат. Што вы будзеце далей рабіць? Будзеце толькі кнігамі займацца? Станеце чыста пісьменнікам? Ці ўсё-такі палітык Павел Сявярынец аддолее на нейкі час? Ці там стане першым вось у шэрагу вашых роляў? Хацелася б. Думаю, і то... Так, і тое, і другое, і трэцяе будзе. Тут у залежнасці ад патрэбаў, у залежнасці ад таго, што гатовае, думаю, буду вылучаць і кнігі, і відэа, і палітычную ролю. Палітычная роля мая хутчэй зараз у тым, каб падстаўляць плечо, таму што палітыкаў шмат, можа часам здацца, такое можа быць уражанне, што іх зашмат, прынамсі вось у беларускім замежжы. Рэжым на гэта і спадзяваўся, он выкідвае, значит, памяншае канцэнтрацыю палітыкаў у Беларусі, павялічвае іх за мяжой, у эміграцыі тут разлічвае на сутыкненні і сваркі, але мне здаецца, што можна і гэты мінус перавярнуць на плюс, зрабіць перавагай тут, стварыць проста каманду мары. Бо за мяжой часам можна рабіць у палітычным сэнсе тое, чаго нельга рабіць у Беларусі. І ёсць класныя прыклады. Першы з'езд Беларускага народнага фронту праходзіў у эміграцыі. Да ўрэшце рэшты палітычную класіку ніхто не адмяняў. ЦК партыі бальшавікоў яно кіравала доўгі час з эміграцыі, і вот іх гісторыя таксама была уражвальнай. Таму, я думаю, тут ёсць свой патэнцыял, але і адукацыйны, асветніцкі ўзровень, і культурны ўзровень беларусаў, безумоўна, трэба падвышаць, трэба адкрываць беларускую гісторыю, трэба адкрываць ролю хрысціянства ў Беларусі. Без гэтага я не бачу сталага шляху да перамогі. І думаю, што ў гэтым удасца даць рады. А ці плануеце вы далучацца да ўжо існых кааліцый і структураў, ці разглядаеце шлях самастойнай ініцыятывы? Якія умовы супрацы для вас прынцыповыя? Думаю, цяпер моя роля ў тым, каб яднаць тых, хто ўжо ёсць, таму што сілаў шмат, яны часта розна накіраваныя, і майстэрства сённяшняга дня, на мой погляд, патрабуе координации, єдності больш, чим такого напору або гучних лозунгів. Тому свою роль я бачу як роль такого посередника, своєособлівого такого серця, яке, може би, там єднає супрацьлеглі погляди дзеля білоруського інтересу. У гэтым самая вострая патрэба цяпер. Скажу больш, адкрыю невялікі сакрэт, у сваіх пастах я аналізую, якія пасты ў сацыяльных сетках глядзяць з Беларусі, якія падтрымліваюць найбольш, і я бачу, што найбольш праглядаў не ў мімімішных фотах, не ў нейкіх там рэзкіх закліках, а якраз у тэме адзінства. Вось калі я пішу пра адзінства, пра еднасць, пра тое, што трэба гуртавацца разам і трэба працаваць разам, нельга губляць ці адштурхоўваць беларусаў, якія погляды яны не выказвалі, тых, хто за дэмакратычную Беларусі. Вот тут найлепшы водгук, найбольшая колькасць праглядаў, найлепшая глыбіня. Спадар Павел, ну вось сярод тых палітыкаў, якія пэўны час былі ў няволі, і цяпер вы на свабодзе, вось ваш голас адзін з такіх самых яркіх, который гучыць за еднасць. Вы знайшлі нейкія правільныя словы, каб даць сваё вельмі, мне здаецца, трапнае значэнне там ролі і асобе Зянона Станіславовича Пазняка, пра Ціхановскага выказаліся, пра іншых палітыкаў. А ўсё-такі вось ваше стаўленне да беларускай палітыкі сённяшняй, якая яна?
чамусьці некаторыя людзі там кажуць, опять зноў там спрэчкі, бульбасрачакі, выбачайце за гэта слово. Вось як вы бачыце беларускую палітыку? Якая на сёння, якое палітычнае поле ўвогуле? Ці ёсць патэнцыял, ці ёсць сілы нешта змяніць і ў Беларусі у тым ліку в бліжэйшы час? Патэнцыял капітальны. Пасля 2020 года змянілася вельмі шмат што. Вот паўтаруся яшчэ раз, мне з 2020 года вельмі добра параўноўваць. Я вось бачыў тады і бачу цяпер. З маіх выхадаў, я колькі разоў выходзіў з турмаў пасля доўгіх адсідак, гэты самы ўражвальны, таму што ўзровень самаарганізацыі, салідарнасці, дасведчанасці беларусаў ён проста зашкальвае. То есть у маім разуменні гэта ўжо нешта патрэбнае для вырашальнага рука. Але пакуль што гэта трошкі разабрана, пакуль што гэта трошкі фрагментарна выглядае, асабліва тут у замежжы, і трошкі аддзелена ад таго, што ёсць у Беларусі. Забяспечыць гэту сувязь з настроямі з Беларусі і забяспечыць каардынацыю, каб беларускія палітыкі былі такой класнай камандай знаўцаў, камандай геніяў, якія вакол стала на што дзе калі, там паказваюць знакамі адзін аднаму, хто зараз будзе адказваць і хто зараз будзе мець слова за ўсю каманду. Вось гэта, мне здаецца, мара бліжэйшых месяцаў перад вырашальным раўком. Спадар Павел, яшчэ пра адзін падзел зараз кажуць і беларусы, і аналітыкі, і палітыкі. Маўляў, вось беларусы ў Беларусі і беларусы вось тут па-за межамі Беларусі. Гэта як бы два розныя ўжо сёння актары палітыкі. Ці бачыце вы гэты падзел, ці існуе ён сапраўды, ці так адрозніваемся мы ў сваіх патрэбах тыя, хто з'ехаў, і тыя, хто застаўся ў Беларусі? У рэальнасці мы застаемся тымі ж беларусамі. Ёсць пэўнае адрозненне ў тым, што сапраўды выштурхоўваюць за мяжу, дэпартуюць самых актыўных, самых, можа быць, творчых. І ў гэтым ёсць стратэгія рэжыму аддзяліць, так сказать, галаву ад цела, паспрабаваць проста раз'яднаць і ўладарыць. Але ў рэальнасці тут можа быць праблема не столькі ў галаве, праблема не столькі ў мазгах, праблема ў сэрцы. Калі адзінае сэрца ў гэтага народа, а оно адзінае, яно еднае, яно б'ецца в унісон і па віленскім, і па варшаўскім, і па менскім часе, тады ўсё будзе цудоўна. Дык вось Бог, які дзейнічае праз людзей, а я веру ў тое, што менавіта Бог — это творца гісторыі, ён ведае і разумее, што беларусы адзін народ. Я думаю, ён рыхтуе для нас цудоўную будучыню. Самае галоўнае, нам да яе быць гатовымі. Нам галоўнае быць яе вартымі. Калі наше пакаленне гэта зможа, тады будзе жыць Беларусь. Тады будзем верыць, зможам і пераможам. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Я б яшчэ з вами размаўляў бы, але час няўмольна ляціць наперад, таму думаю, што не апошняя наша сустрэча вось так онлайн, а можа быць, калі-небудзь і ў студыю да нас завітаеце, запытаемся абавязкова пра лёс беларускай хрысціянскай дэмакраты, асобнае пытанне. А на сёння дзякуй вялізны. З намі быў палітык, пісьменнік, выдатная асоба нашага часу Павел Севярынец, лідер хрысціянскіх дэмакратаў Беларусі. А нас уже чакае справаздача з культурнага жыцця лукашэнкаўскай Беларусі. Зазірнем за кулісы беларускіх тэатраў, дзе замест высокага мастацтва ўсё часцей пахне ідэалагічнай хлоркай і танным прыстасаванствам. Пакуль сапраўдных зорак звальняюць за нядобранадзейнасць, на іх месца прыходзяць тыя, хто гатовы ставіць што заўгодна, абы начальства пагладзіла па галоўцы. Мы сабралі для вас топ-прэм'ер, на якіх гледачы плачуць, але не ад катарсісу, а ад гішпанскага сораму. Таму што так не бывае. Пачнем з культавага РТБД ў Менску. Калісьці гэта было месца з вау-эфектам, але пасля таго, як там зачысцілі трупу, якасць сышла разам з акторамі. Новая дырэктарка Святлана Навуменка вырашыла сама паставіць Караткевіча, ладдзю роспачы. Квіткі раскупілі на месяцы наперад, але расчараваныя гледачы пішуць. Гэта самая сырая і невыразная пастаноўка за гады. Публіка скардзіцца, што траціну тэксту ад новых актораў проста не чуваць. Як трапна заўважыла адна з глядачак, выйшлі і забыліся. Вось такая яна, ладдзя роспачы беларускага гледача. Але калі ў Менску Караткевіча хаця б пакінулі беларускамоўным, то ў гомельскім маладзёжным тэатры пайшлі далей. Дзікае паляванне караля Стаха там паставілі па-расейску.
Дикая охота караля Стаха. Гледачы ў шоку. У акцёраў праскоквае трасянка, што гучыць як сапраўдны здзек над класікам. Рэакцыя публікі была імгненнай. Людзі сыходзілі цэлымі кампаніямі пасля першага ж акту. Замест нацыянальнай ідэі гонару атрымалася нейкая аматарская пастаноўка пра халопаў. Карацей, выйшла нейкае дзікае паляванне на здаровы сэнс. Ну і вішенька на торце наш шматпакутны купалаўскі тэатр. Уявіце, людзі ідуць на легендарную паўлінку, а ім без папярэджання падсоўваюць прапаганду пра СВА. Замест купалаўцаў на сцэне томскі тэатр з расійскай глыбінкі са спектаклем «Чырвоны абоз». Сюжэт проста цукерачка пра тое, як у 42-м годзе вазілі рыбу рабочым, а цяпер такі ж абоз едзе на фронт ваяваць супраць украінцаў. Прыстасаванства вышэйшага ўзроўню, замяніць нацыянальны сімвал на агітку, ды яшчэ і прасіць гледачоў тэгаць расійскі тэатр у інстаграме. Гэта ўжо не тэатр, гэта філіал тэлевізара. Ну, трохі сумна, канешне, глядзець на гэта ўсё, але ж беларуская драматургія гэта больш, чым дрэнныя пастаноўкі. Усё жыццё нейкая сплошная драма ў Беларусі. Пра конкурс беларускіх драматургаў у замежжы нам зараз распавядзе тэатральная рэжысёрка, куратарка тэатральных праектаў Валянціна Мароз. Добрый дзень, Валянціна. Добрый дзень, спадарыня Валянціна. Што это за конкурс такі, драматызацыя 25? Для каго гэта створана, кім, навошта? Слушайте, столько вопросов сразу. Так, попробуем все это по порядочку. Ну, во-первых, я хочу сказать, что истоки существуют. До 2020 года в Беларуси был прекрасный конкурс «Райтбокс», который как раз и занимался белорусской драматургией. И благодаря этому конкурсу можно сказать, что в Беларуси появилось много ярких, интересных имен драматургов. И вообще с начала 2000-х на этом поле нашем появилось много интересных драматургов. Но вот как раз «Райтбокс» помог, привел еще большее количество людей. И в целом на постсоветском пространстве белорусская драматургия была ярким событием, очень ярким. У нас было много интересных имен. Понятно, что после 2020 года все, к сожалению, рухнуло. Но поскольку театр белорусский продолжает работать в изгнании, и нам нужны тексты, и доступа к ним у нас не было, мы вообще не понимали, что происходит, пишут ли наши драматурги и драматургини или не пишут. Ну вот нам было важно начать возродить этот конкурс и понять, есть ли новые имена, пишут ли те уже хорошо известные драматурги, какие темы стали важными, значимыми в драматургии. И, в общем, поэтому мы начали искать возможность этот конкурс провести, хотя бы впервые. Ну и ответить на вот все эти вопросы. Я, до речі, хотела запытацца, на якія вынікі разлічвалі арганізатары конкурса, калі абвяшчалі яго. І ці супалі вынікі з чаканнем? Вообще было много страхов и сомнений. Но вот на старте мы предполагали, что мы получим где-то, максимум 35 пьес на конкурс. И в итоге мы получили 67 пьес. И это действительно серьезный результат в общем, для такой нашей ситуации очень непростой. И вот это вот итог, как минимум. А вось вельмі цікава, як так казалі, а суддзі хто ў журы быў, якія крытэрыі былі адбору, ну і пра што пішуць сучасныя беларускія, хотел сказать, курейчики, драматурги? Ну и вот курейчики как раз нам ничего не прислали. Ну хорошо, поговорим об этом. Ну, во-первых, вот в 2021 году у нас сложилась такая вот суполка небольшая, неформальная, людей, которые еще тогда были в Беларуси, еще не эмигрировали, сейчас уже все выехали из Беларуси. Мы пытались создать Белорусский институт театра. И он существует как такое неформальное объединение, мы не зарегистрированы. И вот именно этот конкурс, он и был учрежден этим самым Белорусским институтом театра. В него входит некоторое количество людей. Вот. И теперь отвечаю на вопрос, кто в жюри. Опять же, вот коллегиально мы
обсудили возможные кандидатуры, которые могут стать членами жюри, проголосовали. По итогу у нас 5 членов жюри, 3 человека у нас из иммигрантской суполки. Это театральный критик Ксения Князева, которая сейчас работает в Вильнюсе, в ЕГУ, Александр Марченко, который руководит театральным направлением в ЕГУ. Это у нас 3-й человек у нас Андрей Новик, который возглавляет Бай-театр. 4-й человек, что для нас тоже очень важно, у нас в Беларуси. И мы его не публичим. Он анонимизирован. Але ён ёсць. Есть, это очень важно. И 5-й человек, поскольку для нас важно, мы проводим этот конкурс в Беларуси, и нам не хочется в Польше, нам не хочется оставаться в гетто, мы пригласили человека из польского театрального сообщества. Это Юлия Халевинская, она зам программного директора театра драматычнага. Ну і пра што ж все-таки пишуць? Я попробую спрагназаваць. Так, пишуць так, пра дранікі, пра згушчонку. Пра палітыку, пэўна, пишуць. Про миграцию. Ну, гэта быў жарт, конечно. Пра што пишуць, такія тэмы? Ну, в общем, вообще современная драматургия и в Беларуси, вот в тот самый промежуток, очень важный, с 10 по 20 год, это остросоциальная драматургия была. И это очень важно, потому что с ней работали в основном независимые театры. И понятно, что эта традиция, она как бы, естественно, перешла и вот в 2020-2026 год. Это остросоциальные тексты. И это в основном тексты, которые рефлексируют на тему 2020 года. И тексты, да, об эмиграции, о том, как люди пытаются заново начинать жить уже в новых странах проживания. В основном это вот 2 таких генеральных направления. А ці можете вы распавесці штосьці пра аўтараў п'ес, якія былі дасланы да вас? Ці гэта якісьці знаныя аўтары, ўжо вядомыя, альбо гэта маладыя галасы нашай беларускай драматургіі? Ну вот тут тоже было много неожиданностей. Ну, во-первых, есть сложности. Нужно понимать, что для нас очень важно было то, чтобы участвовали в этом конкурсе не только те, кто оказались в эмиграции, но те, кто остаются в Беларуси в том числе. Но поскольку, вот я сказала, это действительно остросоциальные тексты, понятно, что люди не могут публичиться, они не могут подписаться под текстами, под пьесами своими реальными именами и фамилиями. И это было в условиях конкурса, то, что они могут взять какие-то, ну, для себя какие-то другие имена и фамилии, да, они пишут под псевдонимами. И поэтому очень многих авторов текстов мы не знаем. Но самое интересное, самое, пожалуй, неожиданное то, что наши почти что классики практически не участвовали в этом конкурсе. Боятся, может? Возможно. Но при этом я могу сказать, что много новых имен. Много новых, молодых имен. И это очевидно, что это молодые люди, которых никто не знает. Они начали работать где-то уже после 2020 года. И очень важный еще момент, невероятно интересный для нас. Вот как раз вчера мы уже подвели итоги. У нас есть шорт-лист, 5 топовых пьес, лучших пьес. И все эти тексты написаны женщинами. Як цікава. Як Святлана задавала питання, я подумав, ну, випитує ім'яни авторів. Певно, моя колега-акторка хоче, щоб нехто написав п'єсу спеціально для яє. А ось мені вельми цікаво, такий професійний інтерес, може бути, драматурги білоруські сучасні. Вони пишуть свої п'єси, свої твори, свої драми. Для театра, ці уже разлик на кино одразу есть? Для театра, конечно, для театра. Но вот опять же я возвращаюсь, поскольку пьесы написаны, к тому, о чем сказала, пьесы написаны женщинами, там есть женский взгляд на происходящее, ну, опять же, на события 20-го и после 20-го года, и на эмиграцию, на то, что сейчас происходит, на войну, к которой мы тоже имеем прямое непосредственное отношение. И это абсолютно женская такая оптика.
Ну, хоть одну комедию отобрали? Нет, комедии не было. А вот что плануецца пасля абвяшчэння шорт-ліста? Ці будуць нейкія чытанні перфарматыўныя? Дзе гэта можна паглядзець, паслухаць? Якія рэжысёры будуць займацца гэтым? Тоже сейчас расскажу. Естественно, важно было, чтобы эти пьесы, они были как-то представлены зрителю. Это вторая часть проекта, очень важная часть. В итоге 10-11 апреля ДК «Шрудмейсте», сцена этого самого ДК, мы проводим фестиваль. Фестиваль этих самых перформативных читок, где эти 5 пьес будут представлены зрителям. Что касается режиссеров, у нас тоже был конкурс. И вот 5 текстов. Предполагалось, что нам надо найти хотя бы 5 режиссеров. Оказалось, что у нас вот 14 заявок было. Практически это такой серьезный конкурс. И мы для себя тоже определили, что нам важно, чтобы это были люди разных возрастов, и более опытные, известные, и новые какие-то имена, и чтобы не только Варшава была представлена. У нас есть человек из Белостока, из Гданьска, Женя Давиденко будет делать читку. Из Торуни девушка тоже. Ну вот... Это будет такое публичное явление, и это будет фестиваль. И нам кажется, что это будет красиво и очень... Это же будет не в раницу, в субботу, да? Нет, это будет в пятницу вечером 10-го, и в субботу весь день. Будут перформативные читки, будут обсуждения с драматургами, с публикой. И, соответственно, вот в финале, как это водится, По-моему, только что, дякуючи спадарыне Валентине, мы с тобой, Света, запланавали нешта на 10 красавіка, на пятницу, на вечер. Дякую вялізны, спадарыня Валентина, что пришли до нас, про сучасную белорусскую драматургию с нами размаўляла театральная режиссерка, кураторка театральных проектов Валентина Мороз. А мы неўзабаве пойдзем чытаць ваши каментары, даведаемся пра прагнозы і планы. Але спачатку Ірына Новік раскажа пра смаргонскіх мядзведзяў. Поехали ў Смаргонь, там девочки огонь. А апроч таго, што девочки там огонь, там ёсць мядзвежая акадэмія і абваранкі. Менавіта так называлі вот такія смакоткі раней. А зараз ужо скарацілася да абаранкі. Мы так гаворым. Адкуль там узяліся мядзведзі і чаму яны звязаны са смаргоньскімі абаранкамі? Справа ў тым, што мядзведзі былі вельмі важным складнікам экономичной устойлivости нашей краины. Потому что медведи, которые умели танцевать под музыку, ходили по кирмашах аж по целом свете и показывали свои танцы. Вучили их, правда, не вельми гуманным способом. Медведя ставили на бляху, а под бляхой раскладывали огонь. Потом музыка играл, а медведю припекало пятки, и он начинал скакать. Вось такая академия была, вось так вучили танчить медведяў. Ну а потым бралі гэтых медведзяў і ішлі паказваць іх мастацтва па ўсяму свету. Трэба было нешта браць з сабою смачненькае, каб дзякаваць гэтым медведзям. І бралі такія проста палоскі цеста засушаныя, каб медведзяў карміць. А потым нарэшце зразумелі, што калі гэтыя палоскі цеста закруціць у колцы вось у такія, то зручна іх насіць з сабой. І можна проста ажно такі на шыю сабе учапіць, вот то, і руки вольныя, і мядзведзі довольныя. А пасля сталі самі спрабаваць гэтыя абваранкі. А абваранкі, таму што спачатку, калі ляпілі цеста, яго акуналі ў гарачую ваду. А потым даставалі, вось цеста было абваранае. Ну і вось, а потым паспрабавалі самі гэтыя абваранкі і зразумелі, што гэта смачна. Падаваць іх пачалі ў корчмах, у трактірах, і да нашых дзён дайшлі вось гэтыя абараначкі. А мядзведзі зараз ужо хай адчуваюць сябе вольна, бо мы самі будзем сабе спяваць і весяліцца. Хочется сказаць, няма на іх зооабаронцаў. Дзякуй, Ірына, за тое, што распавядаеш. Абаранкі. А мы хутка пойдзем чытаць вашыя каментары. Нагадаю, пыталі мы, чаго вы чакаеце гэтай вясной. Але ж перад тым, як да нас прыйдзе Андрэй, паслухаем пра тое, што дакладна зменіцца ў гэтым сакавіку.
Сакавік ужо на парозе, і разам з першымі кветкамі ён прынясе беларусам шэраг важных зменаў. Пачнем з самага адчувальнага нашых гаманцоў. Ужо заўтра павышаюцца тарыфы на камуналку. У сярэднім рахунак для сям'і з 3 чалавек у сакавіку вырасце на 19 рублёў 37 копеек. Але ёсць і прыемны бонус для тых, хто збіраецца купляць ці прадаваць жыллё. Цяпер не важна, дзе знаходзіцца ваша кватэра ці лецішча. Зарэгістраваць нерухомасць можна будзе ў любым горадзе краіны, дзе вам зручней. Да 31 сакавіка індывідуальныя прадпрымальнікі павінны заплаціць унёскі ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва, а тым, хто атрымліваў даход за мяжой, трэба скласці падатковую дэкларацыю. І добрыя навіны для вандроўнікаў. Белавія пашырае геаграфію палётаў. У сакавіку кліенту нацыянальнага авіаперавозніка чакаюць прамыя рэйсы ў іорданскую Акабу і в'етнамскі курорт Нячанг. Асабліва уважлівымі трэба быць аматарам азартных гульняў. З 11 сакавіка замежныя онлайн-казіно стануць недаступнымі ў Беларусі, а айчынныя банкі проста перастануць пераводзіць туды грошы. Гуляць можна будзе толькі на рэспубліканскіх ліцэнзаваных пляцоўках. Для сем'яў з дзецьмі важнай навіной стане адкрыццё ясельных груп для тых, каму не больш за 2 годзіка. Такія групы запрацуюць у дзіцячых садках па ўсёй краіне. Плануецца, што гэта дазволіць дарослым раней звычайнага вярнуцца да працоўнай дзейнасці. А школьнікаў чакаюць вясновыя канікулы з 22 па 29 сакавіка. Сустракайце вясну падрыхтаванымі. Ну што, з намі Андрэй, што нам пішуць нашыя гледачы даражэннікі, якія ў іх прагнозы, Андрэй, якія там чаканні, планы, пра бярозавы сок там. Пра бярозавы сок, пра бярозавы гай. Хацеў сказаць, што да нас зноў прыйшлі ад самага пачатку боты і шмат, і зноў у нас там, не буду казаць пра што ўжо пісалі. Паглядзіце самі, самае галоўнае, што нашы гледачы не звяртаюць увагі на нашых ботаў. У нас уже вельмі добрая прышчэпка была, не звяртаюць увагі на ботаў. Ігнаруюць. Ёсць такое правіла, не кармі троля, ён не будзе, яму няма пра што. Але напішуць, але гэта сапраўды проста, як это сказаць, бяздушны электрычны нейкі апарат, які проста піша, все б'е в одну кропку. Куда вы энергію беларускай АЭС накіроўваеце? Не, вот праз вас яна і ламаецца. Ламаецца праз вас. Кідайце эту справу. Так, ну зноў-такі, сакавік, асабліва ў першай палове, піша нам Сафія, часта не можа вызначыцца. Гэта яшчэ зіма ці ўжо вясна. Узгадаем той жа хаўер. Сапраўды, хто памятае, калі быў хаўер? У сакавіку. У красавіку, здаецца, не? 10-го ці 11-го. Реально? Так. Гэта было страшна, на самой справе. Спадзяемся такога, да. Цяперака не будзе. І колькі яшчэ будзе таяць? Боженька памілуй, вот я так скажу. Толькі сёння панюхалі вясны, плюс 2-3. Ну, ўжо не трэба нам такога. Так, піша нам Канада, жарт, які занатоўваю сабе ў блакнотик. Вясна ў Беларусі не спазняецца. Тут яна затрымліваецца на 15 сутак. О. Ну, как бы, да. Палітычныя рэаліі нашага часу. Нават вясна прыйдзе, і все, і прошу на акрэсцін. Так, бесіць ідзе распаліваць печ, таму што надвор'е яшчэ не падыходзіць. Шкада, што ў нас тут печы няма, а нам уже і не трэба тут так цёпленька. На вясну ў планах, піша Вожак Патрыёт, працягваць самаразвіццё. Боже мой, як файна. Слухай, а ў мяне рэфлексія пра 15 сутак. А ведаеце што? Вось на самай справе і вясна, і розныя харошыя людзі патрэбны і там, таму што там, дзе вы прыходзіце, куды вы прыходзіце, шаноўныя беларусы, вы несеце сваё цяпло, святло, сваю любоў, свае сэрцы, пагэтаму калі нават некага арыштавалі ў гэтыя дні і пасадзілі за краты, ну, калі чалавек харошы, ён і там зробіць нешта харошае, так што не адчайваемся. Вось такі у нас пасыльчык. І працягнем Вожак Патрыёт, што пісаў, што ў планах у яго самаразвіццё, а таксама ён піша, што чым болей пашыраецца лічбавыя прасторы, тым болей хочацца заняцца нейкім плотніцтвам. Вожак, развівайся, Вожак! Каб адразу адчувалася, атрымалася файная рэч. Сапраўды ёсць такая рэч, калі кажуць, што хочацца чалавеку заўсёды хутка бачыць вынікі сваёй працы. Вось плотніцтва менавіта такое. Я калісьці ў дзяцінстве таксама любіў лобзікам нешта выразаць, ёжыкаў. А я пачну вязаць. Мой сын пачаў варыць мыла. Хаця зараз вязаць, ну лёгкае, так, на лета. Гэта класна. А носіць вязаныя шорцікі, там не? Ёсць, дарэчы, купальныя страі такія можна вязаныя. Мая маці калісьці рабіла. Возможно, калі-небудзь Святлана прыйдзе ў купальным строі. Магчыма, да. Заўтра, калегі, мы ўсе будзем вязаныя з ног да галавы. Толькі вязаны Мінск, як у кліпе Лявона Вольска. Боже, як было прыгожа. Так, і што ў нас яшчэ?
Пишет нам некий блогер Дорога, который часом тут вот бывает у нас. Который в это? Это который, тот сам Дорога. Валера? Так, и А. пиша, что чакая, калі лёд сыдзе, ён лодку купіў, трэба будзе і вёсламі памахаць. А вось это... А ці не той гэта Валера, который месяц назад прапагандаваў рыбалку з лёду? Валера! Так, спачатку у іх рыбалкі з лёду, а пасля яны лодкі сабе пакупаюць. Вот тут все, да. Добра, Валера што прыйшоў. гранатамі не глушаць, ужо хорошо. Так. Месяц чакае ад вясны добрых зменаў. Мы таксама чакаем добрых зменаў. А ты, скажыце, калі ласка, што чакаеш? Скажыце ты, калі ласка. І вы, ты і вы. А я чакаю жаўранку. І слухайце, такі цуд я пісаў летась, вот год таму, што мне так не хапае жаўранкаў. Мне учора адзін з моих фаловераў адмыслова для мяне ва Вроцлаве запісаў спеў жаўранка, нават зняў яго на відэо і даслаў мне у паведамленні ўласна. Было так прыемна, кажа, ты ж прасіў, на табе жаўранка. Вот жаўранкаў заўсёды чакаю, шпакоў чакаю. Я распрануцца хочу, але не полностью, конечно, так, але каб сукенкі апранаць. Светлана паслядоўная ў сваіх жаданнях. Так, для кагосьці вясна магчымасць выплеснуць на ўвесь свет назапашаны негатыў. Ну, фаны, это як я, да прыяднуйцеся да мяне, будзем разам бегчы па полю і крычаць а-а-а. Ну, вось, уласна, карацей, падсумуем всяго таго, што сёння тут напісалі нашыя каментатары. Апошня, правда, я скажу яшчэ. Калі ласка, вельмі хачу адзначыць гэты дзень разам і ў Беларусі. Вось, падсумуем, што людзі нас чакаюць, беларусы, вясны, вясна ўжо ідзе да нас, мы развітымся паціху зімою, там ужо все будзе добра. Нарэшце выдохнем. Як спяваў скрыпка, да, весна, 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 весна прыйдзе. Але ж вясна прыходзіць не столькі з добрымі навінамі. Мы ўж будзем развітвацца, саступаем эфір нашым калегам па навінах і ведаем прама, што вот пакуль мы тут былі размаўлялі, нешта неспакойнае зноў адбываецца ў свеце. Ізраільскае войска пачало вайсковую аперацыю супраць Ірану. Яшчэ адна гарачая кропка на мапе свету дадалася. Пра гэта і іншыя навіны распавядзе Наста Печанкова. Уже неўзабаве, а мы развітваемся, зноў вернемся да даты, з якой пачыналі 4-я гадавіна паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Дарагія украінскія сябры, трымайцеся, мы, беларусы, з вамі, не толькі мы ў гэтай студыі, але большасць беларусаў з вамі. Мы ведаем, што гэта была вельмі цяжкая зіма, але яна не назаўжды. Вясна прыйдзе. Вы глядзелі раніцу з Белсатам. У студыі былі Анатоль Шырвель, Андрэй Сульжыц і я, Светлана Зеленкоўская. Да пабачэння. Вясна прыйдзе! Вясна прыйдзе! Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають лавити, і жменями наберу у пазуху оцей бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Пожену за райдуго, знищу попід хмарами, передам порадіво, проща рідна батьківщина. Весна, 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 прийде весна, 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 гамує весна, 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 прийде весна, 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 весна. Я веду не вижену, сама з мене вискочить, і побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хоробро, що спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай. Завіжу до зірочки, передемо по чарості, повідомся лагідно, поділюся жалостями. Ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай, ламанай, ла-ла-лі-лай. Весна, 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 прийде весна, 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 гамує весна, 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 прийде весна, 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 весна.
чи мене не вистачить загинути по весні. Drop, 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 drop. Весна грабує, весна, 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 прийде весна, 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 весна. La